нас у руках апынуліся дакументы пра тое, што частка бізнеса, якая засталася ў Александра Шакуціна ў Расіі, яна ўзаемадзейнічае з холдынгам, які перайшоў пад кантроль дзяржавы. Мы сабе задалі пытанне. Цікава, калі Александр Шакуцін сваім расійскім бізнесам узаемадзейнічае, значыцца, адносіны ў них не такія ўжо і кепскія з той часткай, якая перайшла як бы холдынгу пад кантроль дзяржавы. Мы вырашылі гэта праверыць, пачалі раскапываць далей, называецца калупацца. Вось, і знайшлі вельмі цікавыя рэчы. Дзеля гэтага трэба было спачатку разабрацца ў тым, чым была увогуле бізнес-імперыя Александра Шакуціна. Таму што гэты чалавек пачаў яе будаваць спачатку 2000-х гадоў. То бок уявіце сабе 25 гадоў. Чвэрць стагоддзя гэта немало. Ён калісьці на пачатку 2000-х пачаў выкупаць акцыі Амкадора, якія былі у свабодным доступе. Яны былі ў людзей на руках, таму што Амкадор на той момант ужо быў акцыянаваны, акцыі былі раздадзены у тым ліку вельмі вялікая колькасць рабочым гэтага прадпрыемства. Гэта быў прыклад аднаго з вельмі паспяховых прадпрыемстваў прыватных беларускіх 90-х гадоў. Калі яно рэальна квітнела, яно рэальна прадавала на экспорт, рэальна зарабляла, а давайте людзі, падкрэслім, што гэта не заслуга Шакуціна, там быў іншы персанаж, які ўсё... Шакуціна яшчэ не было на той момант. Так, яшчэ няма. Пазней здарыўся крызіс, там 98 год, мы памятаем там дэфолт у Расіі і так далей. І прадпрыемства занепала, дзяржаўнай падтрымкі ад ужо на той момант рэжыму Александра Лукашэнкі асабліва не было. Вось, і прыйшоў Александр Шакуцін разам са сваімі непальскімі на той момант бізнес-партнёрамі, яны пачалі скупаць гэтыя акцыі. І недзе там у 10-х годах яны сталіся мажарытарнымі уласнікамі. Непальскі бізнесмен выйшаў з гэтага бізнеса і пакінуў усё Александру Шакуціну. І далей пачынаецца самае цікавае. Ён пачынае развіваць гэты бізнес, ён пачынае абрастаць нейкімі новымі заводамі, новымі прадпрыемствамі, у тым ліку дзяржаўнымі, якія Александр Шакуцін купляе па ільготным кошце, дзякуючы таму, што яны вельмі блізка сябруюць з Александром Лукашенко. Вось, і яму прадаюць некаторыя альбо перадаюць некаторыя актывы там па балансавай вартасці, па намінальнай вартасці. Вось. І ён гэта ўсё разбудоўвае, але не вельмі проста. Ён гэта робіць, я б назваў, я не ведаю, ці ён на той момант, там, умоўно, у 15-м годзе ведаў, што у 25-м прыйдзецца развітацца з Амкадорам, але ён вельмі цікава запісвае розныя новыя заводы ў структуру сваёй імперыі. Уявіце сабе, што Амкадор вось па стане там на 2025 год гэта каля 40 розных фірмаў, кампаній. З чаго 19 гэта заводы. 19 заводаў. А можаце, з чаго вообще, што вырабляе Амкадор? Наколькі гэта вялікая імперыя ўвогуле? Амкадор вырабляе, візітная картка Амкадору, гэта, канешне ж, будаўнічая тэхніка. То бок дарожна-будаўнічая тэхніка. Колавы, там, экскаватары, грейдеры, каткі, але ў тым ліку пагрузчыкі, харвестары для збору леса, там мільён розных варыянтаў машынаў. Вось, што вы сабе можаце ўявіць, што могуць рабіць машыны, якія будаўнічыя працы. Вось, усё гэта робяць альбо будаўнічыя, альбо тэхнічныя, усё гэта робіць амкадораўская тэхніка. Там номенклатура прадукцыі больш за 30, а можа там і 41. Вось, розных абсалютна варыянтаў машынак. Вось, і з каўчамі, і з пагрузчыкамі, і з гэтымі такія маленечкі, як самасвальчыкі. Вось, цэлая куча ўсяго. І на базе трактароў, і на базе іншых такіх колавых машынаў. То бок гэта выглядае ўсё вельмі па-рознаму. І таму фактычна кожны завод адказвае за розны тып прадукцыі, розны тып вось гэтых вось машынаў. І паколькі, як я сказаў, гэта каля там 40 фірмаў, яны ўсе былі вельмі па-рознаму нераўнамерна запісаныя. Некаторыя ўваходзілі ў склад так называемого холдинга кіруючай кампаніі. То бок у Амкадора ёсць фірма, пад якую запісана ўся гэтая структура. Моўна там каля 20 фірмаў. Вось. Але некаторыя заводы Александр Шакуцін вешаў на сябе, напрыклад, прыватна, часткова, альбо на сваю фірму Спамаш, альбо на сваю фірму Наванеп. Вось. І атрымалася, што ў моманце, калі дзяржава прыйшла па Амкадор, а яна прыйшла па акцыі кіруючай кампаніі холдынгу. У моманце, калі Александр Шакуцін перадаў гэтыя акцыі, аказалася, што не ўся імперыя Амкадора перайшла пад кантроль дзяржавы. Гэта тое, пра што не было раней вядома. Таму што, калі ўсе казалі слова Амкадор, усе ўяўлялі, што
гэта ўся вось гэтая вялікая імперыя былая Шакуціна, якая займаецца машынабудаваннем. Аказалася, што не, бо вельмі шмат гэтых частак цягам вось гэтых 25 гадоў ён запісаў на розныя іншыя свае фірмы альбо на сябе прыватны, напрыклад, акцыянерам там нейкіх доляў у вялікіх фірмах, кампаніях, заводах і так далей. Вось, Прабачце, і гэта давайте якраз такі... удакладнім зараз, удакладнім. Вось ёсць Амкадор, Давайте. ён там нейкую прадукцыю там, да? А навошта гэтыя фірмачкі? Ну вось Навошта яны ўсе там побач гэтыя маленькія? на момант Не, нацыяналізацыі. чакай, таму што не так даўно Александр Егорыч сам сказаў, што галоўная бяда Беларусі это што? Это пасярэднікі. Пасярэднікі. Скажите, калі і барацьба вядзецца ўжо больш за 20 гадоў з тымі пасярэднікамі, это страшная, это анкалогія беларускай эканомікі. Ну, яму трэба было б з сябе пачаць і са сваёй сям'і, каб з пасярэднікамі пачакайце, давайте яны пра галоўныя Амкадор. пасярэднікі Беларусі. Ўсё ж такі пра Амкадор. Вось гэтыя фірмачкі, гэта і ёсць тыя самыя пасярэднікі у нейкіх ланцугах? Гэта не пасярэднікі, гэта не пасярэднікі. Я думаю, што ў бізнес-свеце гэта абсалютна нармальная справа, калі вы открываеце кампанію, перадаеце ў гэтую кампанію, напрыклад, акцыі іншых кампаній. Пазней яна можа стаць, вось, напрыклад, там, галоўной кампаніяй, якая ўпраўляе іншымі кампаніямі. Гэта проста аптымізацыя вядзення бізнесу. То бок гэта нармальная гісторыя. Мне здаецца, што ў дадзеным выпадку ўсё ж такі так, што не было нейкага вось такога моманту, што Александр Шакуцін думаў, возьму-ка я гэта запишу на себе прыватна, бо мала ли прыйдзе дзень, калі прыйдзецца аддаць гэта ўсё дзяржаве. Не думаю, што так было, але гэтая структура сапраўды была вельмі заблытаная волокнамі. Нават нам прыйшлося прысвяціць расследавальнікам вельмі шмат часу, каб у гэтым разабрацца, што каму належыць. Бо там одной і той же фабрикой, напрыклад, можа валодаць адначасна там 5 розных суб'ектаў у абсалютна розных долях. Камусьці належыць там 30%, 25, яшчэ 5, 2,5 і так далей. Але гэта ўсё было уласнасцю Александра Шакуціна проста праз розныя ягоныя фірмы і кампаніі. Альбо, напрыклад, пазней ён крышку перапісаў частку на сына і жонку, і цяпер там маленькія долі належаць таксама і сыну і жонцы. І гэта сур'ёзна складаная структура. Вось. А калі стала зразумела... Что вы хотели распавесці? Я хацеў распавесці, што ж далей это адбываецца, калі дзяржава прыходзіць. Ну, это самае цікавае. Велічэзную імперыю Александра Шакуціна, дзе умоўна 40 з нечым кампаній. І дзяржава забірае толькі 19, а 19 машынабудаўнічых умоўна застаюцца. І гэта як узаемасувязі. То бок Амкадор сам, вось, які перайшоў пад кантроль дзяржавы, не можа існаваць без гэтых кампаній, тому што ланцужкі пастаўкі, ці збыту прадукцыі, ці нейкіх распрацовак, яны засталіся ў руках Александра Шакуціна. Напрыклад, там ёсць такі холдинг Салео, які выпускае гідрацыліндры. Гэта такія запчасткі, якія ставяцца на абсалютную большасць амкадоравых машынаў. І уявіце сабе, што гэтая фірма застаецца ў Александра Шакуціна, і калі б яны не дамовіліся, Амкадор спыніць сваю працу на заўтра, тому што яны не будуць мець вось гэтых запчастак, якія яны будуць ставіць на гэтыя машыны. Таму ім нейкім чынам прыходзіцца дамаўляцца. Александр Шакуцін далей зарабляе на тым, што пастаўляе туды гэтыя дэталькі, і такіх у яго заводаў некалькі. Ён пастаўляе туды і гумавыя вырабы, і кабіны, і экстэр'ера, і інтэр'еру дэталі розныя. І ў яго ў руках засталася таксама расійская сетка дылерская, якая пазней прадае ў Расію, а Расія гэта галоўны рынок для прадукцыі Амкадора, прадае туды сваю тэхніку. То бок атрымліваецца, што ён пастаўляе нейкія запчасткі, пазней Амкадор штосьці робіць, і пазней Александр Шакуцін гэта прадае. То бок ён застаўся ўнутры ўсёй гэтай сістэмы. Вось, а яго запісвалі ў пенсіянеры, і вось аказалася, што крышачку зарана яго запісалі ў пенсіянеры. Ігор, вы так кажаце, што вось дамаўляцца трэба. А з кім дамаўляцца? З мухляром з гэтым?
с этим посредником посадили за краты, і ўсё. Якая там дамова? Так просто неяк мы Я у тоже- правовой дзяржаве. Я так само не разумею, вы кажете, что ён типа не чакаў там прыхода лукашыстаў і не такі ён уже хітры, што падрыхтаваўся да гэтага там. Як быццам мы не пра фірмачак Беларусь гэтых. размаўляем. Ну, а прыйшоў Лукашенко, адабраў амкадор, а потым Лукашенко дакладваюць: глядзіце, а у яго там яшчэ этих 19 фірм засталося. І што Лукашенко цяжка сказаць: так забярыце 19 фірм этих, ёлкі-палкі. Што з кім дамаўляцца насамрэч? Хто такі? Ёсць такі момент. Трэба разумець увогуле, чаму у Шакуціна забралі амкадор. Яго насамрэч таксама тэхнічна не вельмі правільна казаць, што яго забралі, яго выкупілі Александра Шакуціна. Вось, чаму выкупілі? У 2016 годзе Александр Шакуцін узяў крэдыт, прабачце, заём у беларускай дзяржавы на тое, каб падтрымліваць, там, праводзіць мадэрнізацыю на амкадоры. У 2021 годзе яму трэба было вяртаць гэты крэдыт, але аказалася, што нема з чаго вяртаць, сітуацыя Чакайце, не так вельмі заём была. ці крэдыт? Это розныя рэчы. Заём. Але просто дзяржава ў дадзеным выпадку камусьці не выдае крэдыт, это чыста тэхнічны момант. Вось, таксама пад адсотак, пад 7% яны выдалі Шакуціну гэты заём. Вось, у 21 годзе он кажа: не магу разлічыцца. І дзяржава кажа: окей, мы тебе перакрэдытуем, дадзім табе гэты ж крэдыт, каб ты нам сплаціў яго, але ты нам тады яго павінен будзеш вярнуць у 2026 годзе, а гарантыі таго, што ты нам яго вернеш, запішам ва ўмове, што мы ў цябе, калі ты не сплоціш, забярэм акцыі кіруючай кампаніі холдынгу Амкадор, пад якой і знаходзіцца вось увесь гэты парасон, пад якім знаходзіцца фактычна ўвесь холдынг. І Александр Шакуцін пагадзіўся на гэтыя ўмовы. І ў 2024 годзе ўжо было бачна, што ён не сплоціць гэты крэдыт. Фінансавая сітуацыя была проста вельмі кепскай. Амкадор браў усё новыя займы, крэдыты там, дзе толькі мог узяць. Мы калі адкрылі дакумент, колькі Александр Шакуцін набраў крэдытаў за усе гэтыя гады кіравання, аказалася, што там 6 сторонок маленечкімі літарамі. Мы ў расследаванні ў відэа гэта паказваем, на агульную суму больш за мільярд рублёў, то бок больш чым 300 мільёнаў долараў крэдытаў набраў. І дзяржава ў 2024 годзе бачыць, што ён не разлічыцца па іх, і прыходзіць на пачатку 25-го і кажа: трэба аддаваць акцыі, ўсё, ты уже не разлічваешься па гэтым займе, аддавай нам назад. І калі казаць юрыдычнай мовай ці там бухгалтарскай мовай, яны выкупілі, таму што яны заклалі гэтыя умовы, што яны забяруць гэтыя акцыі, заклалі ва ўмову, калі давалі заём. То бок яны яму аддалі гэты заём, ён не разлічыўся, і яны як бы атрымалі свае акцыі ўзамен за гэты крэдыт. Вось такая вось гісторыя атрымалася. Чакайце. Давайте разбираться, господар Ігор. Дамова такая паміж дзяржавай і Шакуціным была ў 21 годзе, калі ён першы раз не смог разлічыцца. І такая была дамова. 21 год. Прыйшлі па яго ў 25-м. У яго было амаль 4 гады, каб набраць новых крэдытаў, тым ліку кітайскіх, там ці якіх. У яго было 4 гады, каб наадкрываць гэтых фірмаў і фірмачкаў побач, так? То бок, ён за 4 гады, ведаючы, што нічога ён там не заробіць, каб разлічыцца з дзяржавай, ён папросту павывадзіў сродкі свае, ну, набраў крэдытаў на Амкадор менавіта, з Амкадора павывадзіў, куды яму трэба гэтыя сродкі, а потым да яго прыйшлі і сказаў: канешне, забірайце, гаспадарства, калі ласка. Ну так ці не? Ну гэта такі жук. Ну, вось таму менавіта гэтае расследаванне, яно у нейкай ступені гучыць як самае мяккае прызямленне беларускага бізнесмена, буйнога беларускага бізнесмена ўвогуле ў гісторыі Беларусі. Самае цікавае, сёння выйдзе ў нас на сайце размова з Александром Шакуціным, калі праводзілі мы гэтае расследаванне. Я дазваніўся да Александра Васильевича, мы паразмаўлялі з ім 20 хвілінаў, і мы вырашылі, што не будзем включаць гэта ўсё размову расследавання, але асобна яна з'явіцца, таксама з факт-чэкам, з праверкай дадзеных таго, што ён кажа. Вось, і я задаваў яму, між іншых, гэтае пытанне: вам не здаецца, што занадта вам пашчасціла? Напрыклад, прыводзіў яму прыклад іншых беларускіх бізнесменаў, Юрыя Чыжа, Александра Мурав'ёва, якіх закіраванне неэфектыўнае сваёй уласнай прыватнай маёмасцю у Беларусі пакаралі. Гэта ўвогуле вельмі
дзіўная практыка, яна ў свеце ў нармальных краінах не сустракаецца. Ну, як бы твоя прыватная ўласнасць кепска кіруеш, ну так твоя праблема, як бы, ну загубіў сваё, не пакінеш нічога там, не ведаю, сваім унукам. У Беларусі крышку іншая гісторыя. У Беларусі за кіраванне тваёй прыватнай уласнасцю цябе дзяржава можа пакараць. Я прасіў каментара эксперта Сергея Шалага ў гэтым сэнсе, і ён кажа, што гэтая практыка ўзнікла таму, што дзяржава умешваецца у працу буйных беларускіх прыватных прадпрыемстваў, паказвае і загадвае пальчыкам, ім кажа, што ім рабіць. Александр Лукашенко падтрымлівае іх дзяржаўнымі вось гэтымі сродкамі, і таму гэты прыватны буйны бізнес у Беларусі не до конца можна лічыць і прыватным. Як бы дзяржава нясе пэўную таксама нагрузку і адказнасць за тое, што адбываецца. І ў дадзеным выпадку вось Александра Шакуціна, як бы разумеючы, што дзяржава недзе таксама вінавата ў тым, што яна давяла до такога стану Амкадор, дзяржава як бы яго адпусціла. Хаця крышачку перад гэтым патрэсла. Дзе ён зараз? Ён у Беларусі ці не? Так, у Беларусі вы можаце таксама вось у артыкуле, які сёння выйдзе на старонцы БРЦ, прачытаць, чым ён сёння займаецца. Ён таксама распавёў, якія ў яго планы і чым ён займаецца. Вось, а вяртаючыся да самого Александра Шакуціна, у іх быў канфліктны момант усё ж такі з дзяржавай. Перадзел былой імперыі Александра Шакуціна не прайшоў зусім ужо безвоблачна, то бок яны ўсё ж такі крышачку там паваявалі за некаторыя актывы, у выніку чаго Александр Шакуцін страціў яшчэ крышку сваіх прадпрыемстваў. Прынамсі, мы бачым гэта па паперах, таму што сам ён не прызнаецца ў гэтым. Ось, а таксама дзяржава ў гэтым не прызнаецца, таму што мы размаўлялі таксама і прынамсі спрабавалі паразмаўляць з чыноўнікамі беларускімі і з кіраўніцтвам Амкадору. Яны не хочуць ні ў чым прызнавацца, але па паперах мы бачым, што перадзел ішоў і ідзе, і, магчыма, нават працягваецца ў гэтай хвіліны. Дзяржава пагадзілася абмяняцца з Александром Шакуціным долямі ў нейкіх там кампаніях, то бок нашаму бізнесмену могуць нават вернуцца актывы, якія яму належалі да таго моманту, як дзяржава іх забрала. А таксама давайте яшчэ раз, чаму яму так пашчасціла? Чаму Амкадор у даўгах, а Шакуцін у шалках, у шакаладзе? І ці тыповая гэтая сітуацыя для іншых прадпрыемстваў беларускіх, для МАЗ, для БелАЗ, для МЗКТ? Няўжо за кожным з гэтых прадпрыемстваў стаіць нехта типа Шакуціна, які потым дзеліцца за сям'я? У чым сакрэт такой... Сапраўды, гэта даволі нетыповая гісторыя для Беларусі, дзе бізнесмен давёў фактычна да разарэння гэтае прадпрыемства, вось пакінуў яго з $300-мільённым як бы запазычанасцямі. Гэта ўсё цяпер перайшло пад кантроль дзяржавы. Дзяржава стварыла план ратавання да 2087 года. Будзем яшчэ 61 год ратаваць гэтае прадпрыемства, уліваючы туды пэўна новыя дзяржаўныя грошы. Магчыма, яно стане такім жа стратным, як і МАЗ ці МТЗ. А чаму Шакуціну пасля гэтага нічога не сталася? Ёсць некалькі версіяў. Но адна з іх, хутчэй за ўсё, яны вельмі блізкія з Александром Лукашенком сябры. Усё ж такі у яго не так шмат, у Лукашэнкі не так шмат нейкіх блізкіх людзей, але Шакуцін уваходзіў у гэтае кола, вось самых-самых. Он казаў, мне хороший знакомы Саша Шакуцін. Ён яго прям вот Сашай называе. Яны ездзілі разам паўсюдна, лёталі разам паўсюдна. Ён увахожы быў у сям'ю і хадзіў на нейкія там сустрэчы, вось там фотаздымак паказвалі, як ён там да цешчы сваёй прыязджаў. Александр Лукашенко і Шакуцін побач стаіць. І таму, вот як у гэтым, для сваіх все, а для ворагаў закон. Для Александра Шакуціна все. Адкуль гэта сяброўства? Мы ведаем там на прыкладзе Пуціна і Кавальчукова, это там дзюдо, а вось Лукашенко там на лыжах бегаў, там ці ў хакей гуляў. Адкуль такое сяброўства з Шакуціным? Видите, я не ведаю перад гісторыі, не памятаю перад гісторыі таго, што здараецца там да пачатку 2000-х, але пазней, калі Александр Шакуцін становіцца ўжо даволі буйным і заўважным бізнесменам,
Гэта ў Беларусі даволі такі натуральны працэс. Буйныя бізнесмены, яны увахожыя у заўсёды кола такое Александра Лукашэнкі. Гэта цяжка нават акрэсліць, ці гэта што першапрычына гэтага, ці яны спачатку становяцца буйнымі бізнесменамі і тады ўваходзяць у набліжанае кола, ці яны спачатку становяцца блізкімі сябрамі, а пазней становяцца буйнымі бізнесменамі. Вось, але тым не менш гэта прасочваецца з пачатку 2000-х, што палітычныя ўплывы Александра Шакуціна, маецца на ўвазе вага яго, назовем так, яна расце разам з ягонымі актывамі. То бок гэтаму сяброўству вельмі шмат гадоў, і Шакуцін ездзіў і на лыжы ездзіў з Лукашэнкам, лётаў, а там вы ведаеце, калі ўжо вы ўваходзіце ў такое кола і сустракаецесь там з кіраўніком Беларусі, можа адбывацца ўнутры вельмі рознае. Нічого там не можа адбывацца, спадар Ігор. Мы ведаем, як Сталін выкрэсліваў сваіх там карцін Кірава і так далей. Нема сяброўства на тым узроўні. Не веру, я ніколі не паверу, што там ёсць нейкае сяброўства. Што з Лукашэнкам нехта можа шчыра сябраваць. А Шпіц? Нехта і можа, але Лукашэнка з кімсьці шчыра сябраваць не можа. Гэта біялогія, гэта антрапалогія, як хаціце. Не бывае такога на тым узроўні дыктатарскім, на якім зараз Лукашэнка. Таму нешта Шакуцін, нешта ён яго трымае там за нейкае месца. Не ведаю, чым, як. Я б на гэтую тэму паспрачаўся, хаця б таму, што мы можам узгадаць Віктора Шэймана. Так? Гэта сябар Александра Лукашэнкі з яшчэ там юнацкіх гадоў, і яны разам прайшлі ўсе гэтыя гады, і хоць шмат хто лічыць, што там Шэйман быў і ў Вапале, і пазней вяртаўся, і так далей, але гэты чалавек усе гэтыя гады, яшчэ нават пачаў да таго, як Лукашэнка на першы тэрмін стаўся прэзідэнтам, яны былі разам і застаюцца да сённяшняга дня разам. Фактычна Шэйман сёння выконвае ролю ценевой бізнес-імперыі для Александра Лукашэнкі, так, і здабывае грошы. Гэта вельмі набліжаны чалавек, і мне здаецца, што ж такі ў яго ёсць такое кола вельмі давераных, вельмі набліжаных людзей, якія ніколі яго, магчыма, не падвялі. Вядома, ён заўсёды асцерагаецца, і вядома, ён спіць з заховай каля дзвярэй, але у яго ёсць пэўныя правераныя людзі з гадамі, якімі можа давяраць. Магчыма, што людзей, якія яго проста ніколі не падвёў, і блізкія. Ну, добра, дакладна мы насамрэч ніколі, можа, калісьці даведаемся, але добра, дзякую вам за гэтую размову. А Алеш, на салодкае. Ну, прабачце за гэта. Салодкая, Господь пабілы. Мы абяцалі нашым глядачам-глядачкам, што мы паразмаўляем з вами хоць крыху пра Анжэліку Мельнікаву, пра кейс, пра ўчарашнія новасці, навіны, якія з'явіліся. Люстэрка піша, што у нас была такая опытанка у чатике. Пропавшая со 150 тысячами долларов Мельникова купила 2 квартиры в Минске. Думаете, работала на КГБ. 4 варианта отказу было. Самые-самые у нас такие залайканные. Вдруг дезинформация. Всего не знаем, 41%. 33%. Теперь точно. Убедительные факты. 21% считают, что она все еще может быть в заложниках. Только 6%. Почему сразу КГБ? Свободная страна. Як вы лічыце, для вас гэтыя факты, гэта ўжо доказы таго, што Анжэліка Мельнікава магла супрацоўнічаць з КДБ, ці не ўсё так адназначна? Я вам скажу так, як журналіст-расследавальніка, я зараз у гэтай ролі у вас у эфіры, я калі не маю фактаў на руках, я нічога канкрэтнага сказаць не магу, але як Ігор Кулей, прыватны чалавек, які не з'яўляецца журналістам, могу вам сказаць так. Моя чуйка з майго досведу, яна мне, інтуіцыя, падказвае, што Анжэліка Мельнікава даўно ў Менску, і з ёй усё ў парадку. І гэтыя фотаздымкі, якія мы бачым, і гэтыя факты пра кватэры, яны ўсе як бы праўдзівыя. То бок я не бачу ў гэтых фотаздымках з там тренажернага залу нейкіх фотошопаў, штучнага інтэлекту, які рабіў гэтыя фотаздымкі і так далей. Я лічу, што яна там. Вось, наконт таго, ці супрацоўнічала яна з КДБ, ну,
паглядзіце, гэта гісторыя адкрытая, так што яна з супрацоўнікам КДБ сустракалася, што былі пералёты, дарэчы, гэта беларускі расследавацкі цэнтр адкрыў і праверыў, менавіта мы знайшлі яе гэтыя пералёты і пацвердзілі яе шлях. А ўжо выданне «Інсайдер» як бы супаставіла гэта з гэтым супрацоўнікам КДБ. Гэта ўсё сведчыць пра тое, што сапраўды кантакты ў яе былі. Вось, на якіх умовах яна выехала ў Менск, на якіх умовах яна там знаходзіцца зараз у Беларусі, я паняцця не маю, я спадзяюся, калісьці мы пра гэта даведаемся. Вось, але тое, што з ёй ўсё добра, што яна знаходзіцца ў Беларусі, вось мая інтуіцыя мне кажа, са шматгадовым досведам мне кажа, што гэта так. І яна ў бяспецы. А таймінг вас не бянтэжыць вось тое, што ўсе гэтыя навіны з'явіліся за апошнія пару тыдняў? Ну, все, і пра кватэры, і пра бацька, які кажа, што яна даўно, і фотаздымкі, ўсё гэта. Як вы лічыце? Мяне гэта абсалютна не бянтэжыць. Я амаль упэўнены, што гэта мэтанакіраваная пэўная кампанія, і сэнс у тым, што паглядзіце, гэта ўсё выглядае як добрая праца беларускіх журналістаў, якія правяраюць гэта ўсё, знаходзяць гэтыя дадзеныя. Але з гэтымі фотаздымкамі давайте пагодзімся з тым, што заўважыць іх просто так вельмі хутка было б вельмі складана. Я думаю, што у Беларусі спрабуюць паказаць Анжэліку Мельнікову і сказаць, вось яна тут, але каб гэта не выглядала як мэтанакіраваны зліў, а каб гэта выглядала як выпадковасці. Так, я нагадаю, што гэта злілі Балаганаву, украінскаму блогеру. Адтуль пайшло ўсё. Я памятаю. Трэба толькі памятаць, што гэта было ў сторыс, так, гэта здымкі. І гэта было ў сторыс. Жанчына, якая фітнес-трэнерка, яна падпісана на шматлікія дзяржаўныя СМІ, то бок яна такая свая там у іх. Ладно. І вы ж ведаеце, што яна б не зрабіла там умоўна гэтыя фотаздымкі, калі б не было дазволу на гэта. То бок гэта вельмі складана. Чаму мы не бачым умоўна іншых фотаздымку Анжэлікі Мельнікавай? Там людзі, якія ведаюць і распазнаюць яе ў твар, вельмі добра ведаюць, што нельга ёй рабіць фотаздымкі і выстаўляць іх за іх. Можна цярпець. А чаму яе тады не выкарыстоўвае рэжым, як Рамана Пратасевіча? Такая была вялікая навіна. Вось глядзіце, взяла грошы, ха-ха-ха, вось вам і дэмакратычныя сілы. Вось мы, якія тут малайцы, і яна спявае Александр. Чаму не тады, калі яна там? Мы з вами у зоне вельмі вялікіх зараз спекуляцыяў, то бок, чаму мы не ведаем, так? Ні я, ні вы, мы не ведаем. Мы можем толькі здагадвацца. Я скажу так, напрыклад, калі Анжэліку Мельнікову выбралі спікеркай Координацыйнай рады, я рабіў з ёй больш чым гадзіннае інтэрв'ю, мы размаўлялі, і я пераглядаў яго не так даўно, каб узгадаць гэтыя эмоцыі, паглядзець яшчэ раз на яе. Гэта было не так задоўга да яе знікнення. Вось. І мне падалося, што яна шчырая у тым, што казала, у тым, што рабіла. Я не пабачыў нейкіх званочкаў. Калі чалавек супрацоўнічае умоўна са спецслужбамі, яму магчыма, яму хочацца паводзіць сябе крышку па-іншаму. Вось, магчыма, я такое дапускаю. Прынамсі, мне так падалося. Вось мы абапіраемся зноў толькі выключна на мой досвед. Чаму яе не выкарыстаў рэжым як Пратасевіча? Зноў жа магчыма, я для сябе такую тэорыю маю, што гэта было часткай яе дамоўленасцяў, тым, на якіх умовах яна умоўна едзе ў Беларусь. Вось, альбо на якіх умовах яна распавядае ўсё, што ёй вядома. Вось, альбо на якіх умовах яна з'язджае з Варшавы, так і выходзіць з беларускага дэмакратычнага руху. Хочацца нагадаць гісторыі умоўна разведчыкаў савецкіх перыядаў, калі удавалася завербаваць нейкага агента замежнага. Ось, самае ж простае было яго пазней, калі ты ўжо яго выкарыстаў, яго раскрылі, ці ён блізкі да раскрыцця, не ведаю. Забіць яго і закапаць недзе ў лесе. Але так не рабілі. Заўсёды перавозілі, заўсёды стваралі ўмовы, і завербаваныя савецкай выведкай жылі, прапіваючы ў Маскве,
завербаваныя там ЦРУ жылі у Амерыцы і мелі там все свае магчымасці. Чаму так робіцца? Паказаць наступным, каго ты будзеш вербаваць, што паглядзіце, усё з ім добра. Мы вось дамовіліся, што мы яе перавязем, у яе будзе ўсё ў парадку, і не будзе ніякіх праблемаў, і мы гэта выканалі. Таму вы можаце нам давяраць. Ось, гэта адзін з такіх вельмі істотных і важных фактараў, якія ў свеце вось такого шпіянажу яны прыняты. Калі ты не выконваеш сваіх дамоўленасцяў, хто табе паверыць наступны, калі ты забіў свайго там завербаваного гая. Ось, я думаю, што гэта было нейкай часткай здзелкі з Мель. Ці веру я ў тое, што яна была агентам там умоўна КДБ ці яшчэ чагосьці з самага пачатку? Я асабіста, напрыклад, не. Я думаю, што яе завербавалі ўжо у часе, калі яна. Кім трэба быць, каб пайсці на такую сделку? Слухай, ну мы ж не ведаем. Так я вось думаю, ну мне не трэба. Ну так. слухай, ну колькі разоў уже мне пісалі ты пачвары? Ну кім трэба быць, каб пайсці увогуле з імі размаўляць? Слухай, мы нічога не ведаем. У яе дзеці. Мы не ведаем, якія так. Мы не ведаем, якія заўсёды кручкі знаходзяць на чалавек. Ну так, Ось не, на вас, Константин, не прыйшлі і не знайшлі, яны вам просто пишут наўпрост. А давайте Так, поразмаўляем. А Давайте што вы мне, в Минск так а што на приедете. мяне шукаць? У мяне бацька ў Беларусі, ну пайшлі, забілі бацьку. Што тут? Якія тут кручкі шукаць, матка боска? Што Там там могла шукаць? быць гісторыя больш складаная. Мы ж ведаем, што там, магчыма, там ёсць гісторыя кахання. Вось, і гэта ускладняе ўсю гэтую сітуацыю вельмі моцна, і таксама тлумачыць, магчыма, што насамрэч адбылося. То бок, яе проста, магчыма, паймалі, так, і яна закахалася. Вось, а што далей? А яшчэ ці чутна нешта пра спадара Котава, Анатоль Котаў, які знік у жніўні 25-го года. Ці вы ведаеце, ці чулі нешта пра яго? Не. Гэта таксама вельмі таямнічая гісторыя, яна вельмі непакоіць і вельмі шмат каго непакоіць, тому што таксама чалавек, які быў заўважны ў дэмакратычным руху, ягонае прозвішча было публічна, выязджае і знікае, гэта вельмі трывожная інфармацыя. Ось. Таксама як і было з Анжелікай Мель да моманту, пакуль мы не пабачылі гэтыя фотаздымкі. Ось, і там гісторыя нашмат больш складаная, так, тому што чалавек знікае пры спробе паездкі, здзейсніць паездку ў Расію, ось, дзе губляецца след. Так што, я думаю, што шмат хто спрабаваў высветліць, што адбылося, але не магчыма. Ох, дзякуй, спадар Ігар, за гэтую размову. Такія няпростыя тэмы, але ж... На сумнай ноце мы з вами сёння скончылі. Не, давайте тады на вясёлай. Я ж хацеў яшчэ запытаць пра YouTube. Як вы лічыце, ці ўсё ж такі ці заблакуюць YouTube, ці не будзе YouTube у беларусаў у хуткім часе? З-за таго, што заблакавалі, сам YouTube заблакаваў гэтае. Галоўныя. Як яны кажуць, ведушчыя сродкі масавай інфармацыі. Ці заблакуюць YouTube у Беларусі ўлады? Вельмі цяжка сказаць. Я чакаю ўсяго, што заўгодна з дня на дзень. Калі яны не зрабілі гэта ў першыя гадзіны, гэта азначае, што няма распараджэння Александра Лукашэнкі там «Всё закрыть, всё закрыть, і это, чортовой матери этот YouTube». Бо ён бы мог так грукнуць там кулаком по столе і «Закрывайте». Вось. Тое, што не закрылі ў першыя ж 2 дні, сведчыць пра тое, што ўсё ж такі яны будуць, прынамсі, рабіць нейкі аналіз сітуацыі. Вось, што дае надзею на тое, што YouTube усё ж такі ў Беларусі не закрыюць. Але ці гарантавана не закрыюць, я такой гарантыі не дам, таму што у Беларусі ўжо нічога не здзіўляе. Вось перапісваюся з нейкімі сваімі там знаёмымі, і яны таксама задаюць часамі гэтае пытанне, у тым ліку з Беларусі. Я кажу, немагчыма здзівіць, нас уже нічым не здзівіць, таму што за гэтыя 6 гадоў, там 5 гадоў адбылося столькі ўсяго, што раней лічылася немагчымым, што і закрыццё Ютуба таксама можа адбыцца з дня на дзень у Беларусі. І ўсе прызвычаюцца, усе пацокаюць языком, ну і разыдуцца.
На жаль. Так, ну, Дякую, Вялікі. не такая сумная нота. Я, у меня уже промова готова, давай отпустим Игоря. Дякую, спадар Ігор. До сустрэчы ў этэры. Дякую, великий.